Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab staliśmy my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaśniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Калі мы клечым у касцёле, немагчыма не звярнуць увагі на дзверы табернакума. Яны звычайна аздобленыя, багата ўпрыгожаныя золатам. Побач з імі заўсёды гарыць вечны агеньчык. Гэта знак. Затрымайся на хвіліну, задумайся, паразважай пра таго, хто тут знаходзіцца, хто прабывае тут удзень і ўначы. Для каго Христос прысутнічае тут? Што азначае гэтая вечная варта, якую нясе сярод людскіх дамоў і сялібаў? Якая сіла прымушае Бога прабываць тут вось ужо 2000 гадоў, служачы чалавеку? Любоўю вечнаю я палюбіў Цябе. Гэта адзіны магчымы адказ на гэтае пытанне. Толькі бясконцая Божая міласэрнасць можа знайсці такую форму любові і служэння любому чалавеку. Езус з'явіўся на нашай зямлі брама, адзіная брама, якая вядзе да збаўлення, да вечнага шчасця. Езус устанавіў гэтую браму на ўсіх скрыжаваннях людскіх дарог, на ўсіх кантынентах, усюды, куды да гэтага часу дайшло Евангелие, дзе ступала нага святара, які здольны прамовіць слово Христа. Гэта цела маё, гэта кроў моя. Стоячы перад дверцамі табернакулюма, мы стаім перад дзвярамі збаўлення. Гледзячы на кансакраваную гостую, мы бачым тую зяючую браму збаўлення, якая рассылае свае прамяні на ўвесь свет, на кожнага чалавека. Спажываючы Езуса Еўхарыстычнага, мы нібы ўваходзім у гэтыя дзверы, якія вядуць проста ў абдымкі Айца Нябеснага. Хто спажывае цела маё, п'е кроў маю, мае ў сабе жыццё вечнае. Езус – гэта дарога, якая вядзе да брамы жыцця. Езус – наша альфа і омега. Хто ж з нас не скарыстаецца гэтай дарогі? Хто з нас патрабуе гэтай брамы? Хто пойдзе на рызыку блукання па небяспечным бездарожжы зямнога жыцця? Хто будзе глухім да голасу Езуса, прыйдзіце да мяне ўсе. Езус хоча збавіць усіх, а не толькі выбраных, бо Ён за ўсіх праліў сваю кроў. Пане, я жабрак, які ўвесь час прабывае па Тваімі дзвярамі. Я хачу прабываць перад дверцамі табернакулюма ўжо до канца сваіх дзён. Я не давяраю тым, хто вядзе мяне на шырокія дарогі жыцця, хто расхвальвае свой бліскучы твар. З мяне хопіць ужо такой свабоды, якая вядзе да няволі. З мяне хопіць ужо збітых фразаў пра тое, што трэба імкнуцца атрымліваць асалоду ад жыцця і даваць выхад сваёй энергіі. Усе гэтыя лозунгі не заспакоілі суму маёй душы, якая чакае іншага шчасця і іншай радасці. Пане, па Твае прыходжу дзверы і чакаю Тваёй міласэрнасці, Твайго прабачэння, Тваёй ласкі, Твайго супакою, Тваёй радасці, якой свет не можа мне даць. Езу Еўхарыстычны, будзь маёй дарогаю, праўдаю і жыццём. Твоей обороне отдаемся. Świętaja Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawляй
всюди. Panna chwalebная и благословленная, о Pani nasza, opiekunka nasza, Sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.